Мяне сёння напаткалі 49 годзікаў. У мяне дзень нараджэння. Па гэтаму вырашыў падзяліцца сваімі думкамі, як жа я на дадзены момант выглядаю на свае 49 гадкоў. Крыху ўніз так. Дарэчы, калі захочаце мяне як-то павіншаваць, то, мабыць, найлепшы спосаб будзе гэта падпісацца на канал альбо даслаць тым, хто не падпісаны, а мог бы зацікавіцца і падпісацца. Мабыць, это самы лепшы падарунак быў бы ад маіх гледачоў і падпісчыкаў. А калі раптам будзе пастаронні гук, я гаварыў, што днём тут гучна, але сёння гучна нават не днём. Паглядзіце. Картвэлы любяць гуляць у футбол часам да 2 гадзін ночы. Калі шчыра, тут настолькі папулярны футбол, што вось была якая-то, паходу, аварыя на падстанцыі ці на лініі электраперадач, прям бахнула смаланкамі, было пару дзён таму. І ў той момант трэба ж так гулялі картвэлы таксама ў футбол. І зрабіць яны змаглі, не паверыце, за 10 хвілін. А другі раз, калі в той же дзень это здарылася, яны ўжо разышлись па дамах, і света не было 3 гадзіны. Ну, каму што важна. Дык вось, вернемся к нашым 49 гадкам, а ім дакладней. Як я цікава ацэньваю свае пражытыя гады? Задаволены жыццём, незадаволены? Нават складана сказаць так адназначна. З аднаго боку, я пражыў сваё жыццё за выключэннем аднаго пункта так, як хацеў. Вось, здаецца, мне мала хто можа сказаць, што ён пражыў сваё жыццё менавіта так, як сам хацеў. Пачакайце. Штосьці тут адчыняецца. Ладно, хай будзе адчыненае. Хаця мне многія умудрались гаварыць, што «А чаго ты дасягнуў 49 гадоў? Грошай вялікіх ты не зарабіў». Тут пытанне, а я хацеў? Можа быць, я зарабляў столькі, што мне якраз такі хапала на мае задачы, і мяне гэта задавальняла. Не маць ні дзяцей, ні жонкі. Дзяцей я вельмі доўгі час рэальна не хацеў. Ну, это асобная размова, чаму. Жонкі доўгі час таксама не хацеў, але потым настаў час, калі было жаданне, але тут пытанне ў тым, што вось не атрымоўваецца. А это, мабыць, адзін з тых пунктаў, які для мяне неўдалы. Я смог бы зарабіць адпаведную рэпутацыю в Беларусі, што са мной лічылася і начальства, і многія іншыя людзі. І, ведаеце, даволі хутка я адраджаю эту сваю рэпутацыю. І тут, переехаўшы ў Батумі, самае мяне смешыць, што са мной переехаў адзін пунктик маей рэпутацыі. Мяне крыху шалёным лічылі ў Беларусі, і цяпер я не раз чую, што я крыху вар'ят ці шалёны і тут. Праўда, чаму-то больш людзей ад гэтага захапляецца, чым наадварот. І самае цікавае, што людзі, якія выдавалі, што часам, калі я так прымружваю вочы і гляджу, здаецца, што я щас зарэжу. Але пры гэтым этой людзі ад мяне не ўцеклі, і з імі у мяне найбольш справа атрымоўваецца сумесных. Прывітанне, Андрусь. Андрусь ведае, які з Батумі, калі раптам паглядзіць гэты стрым. Адна з самых вялікіх няўдач на мае 49 гадоў гэта то, што знікла адна мая украінская сяброўка з гарызонта пасля Новага года, але хто ведае, можа быць, атрымаецца вярнуць. Калі раптам ты, Віка, паглядзіш. Прывітанне. Што б вам яшчэ сказаць на гэты конт?
Я крыху п'яны сёння. Правда, люди смеются, потому что называют меня тут абстиненс, ну, значит, не вживаючи алкоголь. Я крыху п'яный, всего-то бахнувши келіх, може, 1,5 вина. Сухого, смачного вина картвельского. Я, до речі, скажу, что вино тут смачное. Я не люблю особо вживати алкоголь, але час від часу келіх бахнуть можна. А от що тут не смачне, це кава. Знайти смачну каву, купити самому собі зварити, не така проблема. Хоча так само треба пошукати. А ось де-небудь купити готову каву смачную. Є пара-тройка установ, де я б сказав, що за кавой туди є сенс істи. Ну, ось так, магчыма, крыху сумбурна, магчыма, не. Доўга я сёння стрым не буду рабіць. Вон я бачу всего 6 хвілін. Яшчэ як-небудзь пабачымся. Є куча задум, куча, чаго сказаць, падпісчыкам, але гэта трэба асобнае відэа зрабіць, а не в стрым. І сканчваем. Ставьте подобаечку, пишите коммент, подписывайтесь. Зрабіце такі падарунак. Буду вельмі удзячным. І да пабачэння, даражэнькія. До новых сустрэч.